Про традыцыі і эксперыменты ў паэзіі мы гаворым з маёй сённяшняй суразмоўцай, пісьменніцай Таццянай Яцук. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Татьяна Миколаевна, ну вось я вспоминаю осень минулого года, цудоўнае свята, сонейка. Мы сидели з вами разом на свяце гэта «Восень у завоще». Свято, присвечанное Адаму Міцкевічу. З дзяцінства, канешне, я чула усе вось гэтыя легенды, якія звязаныя з возерам Свіцязь. І, у частнасці, мы ведаем, што і Міцкевіч вельмі шмат пісаў пра Свіцязь. І вы ведаеце, у яго таксама ёсць балады, вось гэтыя «Свіцязь» і «Свіцязянка». А я, калі стала ўжо чалавекам, які займаецца сам літаратурай, я таксама напісала вось такую баладу, якая прысвечана Свіцязі, свая версія. Ну і вось гэтая дзяўчына-свіцязянка, школьніца, рашыла паступаць на філфак у БДУ. І вы мне рассказывали цікавую гісторыю, як вас маці выправіла на вучобу і як вы шукалі галоўны корпус БДУ, каб здаваць экзамен. Калі я выязджала, маці мне сказала такое, што там на вакзале ёсць кіоск, інфакіоск, дзе можна заплаціць 5 копеечак, і тады табе дадуць патрэбную інфармацыю, як трапіць, напрыклад, до того ж галоўнага корпуса. Ну я так і зрабіла, я 5 копеек так добра нагрэла, пакуль ехала до Мінска. Но я іх не выпускала з рук, ведала, што это знакавыя 5 копеек. І вось калі я знайшла вось гэты кіоск, падышла да дзяўчыны, падала ёй гэтыя 5 копеечак і папрасіла, каб яна мне сказала, дзе галоўны корпус Беларускага дзяржаўнага універсітэта. Вочы яе акругліліся, і яна неяк дзіўна пачала на мяне глядзець. А я гэтага не разумела. І затым яна сказала: «Дзяўчына, забярыце свае 5 копеек і перайдзіце на супрацьлеглы бок вуліцы. Там знаходзіцца ваш універсітэт». Вы ўзгадаеце вашу ўзлётаўскую маладосць, з кім вы хадзілі на гэта аб'яднанне, з кім вы сябравалі тады? Вы ведаеце, адразу, калі я ўжо даведалася, што я студэнтка першага курса, радасці было, канешне, вельмі шмат. І на адной з першых лекцый, перад першай лекцыяй, зайшоў у аўдыторыю Сергей Чыгрын і спытаў: «Хто піша вершы? Калі ласка, записвайцеся на ўзлёт». Так? Справа ў тым, што Сергея Чыгрына я таксама ведала па друкаваных ранейшых творах. Мы з ім разам друкаваліся. І я спытала: «Як ваша прозвішча?» Ён мне назваў. Я говорю: «А я Таццяна Марчык». І мы з ім абняліся як сябры, таму што ўжо былі вядомы, ведалі адзін аднаго. Ну і пасля сабралася у нас такая добрая когорта. Канешне, я вельмі удзячна сваім універсітэцкім настаўнікам, таму што сёння з гонарам магу сказаць, што маімі літаратурнымі, так сказаць, настаўнікамі былі і Таццяна Івановна Шамякіна, і Олег Антонович Лойка, і Вячеслав Петрович Рагойша, і Любоў Константиновна Тарасюк. І вы ведаеце, я пачынала сваю першую курсавую работу пісаць з Нілам Семеновичем Гілевічам. Што датычыць узлёта, то, канешне, безмежна я ўдзячна шаноўнаму нашаму паважанаму Олегу Антоновичу Лойку. Таму што ён настолькі ашчадна, настолькі беражліва адносіўся да нас, да студэнтаў. Заўсёды помню, што Олег Антонович гаварыў: «Многа не рыфмуйце. Рыфмаваны верш – это яшчэ не паэзія. Старайцеся сказаць пра некалькія жыццёвыя з'явы адметна, па-свойму. Калі пішаце, напрыклад, «Радзіма», «Вайна», вы цудоўна ведаеце, што многа ўжо напісана для вас. І ў гэтым выпадку вам патрэбна сказаць арыгінальна, не так, як другія. І я, вы ведаеце, вельмі часта зараз успамінаю яго, таму што сама, шукаючы гэтых вобразы гэтыя, я іх адшукваю. На самай справе ёсць такая некранутая яшчэ вобразнасць, якую ніхто ніколі не скарыстоўваў. Адначасова са мною на ўзлёт хадзілі і Сергей Чыгрын, і Вольга Савасцюк, і, значыць, Леонид Ширин,
Мікола Хаустович, які пасля пераклаў шляхцу з завальня, Сергей Кавалёў, ён таксама многа пісаў. Апрача таго, сябрамі ўзлёта былі Алла Канапелькаў, Ірына Сабачэўская, Сергей Украінка. Гэта быў хорошы такі суполка літаратурная, вельмі хорошая, дзе можна было паслухаць іншыя вершы, выказаць свае заўвагі, калі яны былі асцярожна. Яны марылі ці застацца ў Мінску, ці паехаць у абласны горад, ці выдаць першую кніжку, а вы паехалі ў вёску настаўнічаць. Я паехала ў вёску спачатку настаўнічаць, это было вельмі блізка ад Мінска, гэта Барысаўскі раён быў, так? Вось я там 3 гады адпрацавала, переехала ў Барановичы і выйшла замуж. І далей вось было менавіта маё настаўніцтва. Я працавала з вучнямі, все, што ў мяне было ў душы, мне здавалася, што я аддавала ім, таму што я, значыць, заўсёды раблю тое, што мне падабаецца, а дарыць сваім дзецям прыгажосць, напеўнасць, непаўторнасць нашай беларускай мовы, для мяне гэта была вялікая асалода. Мы вельмі шмат удзельнічалі ў розных конкурсах, у алімпіядах, навукова-практычных канферэнцыях. І вы ведаеце, нават магу сказаць з такім гонарам, што самы такі значны для мяне вынік алімпіяды, это было 2-е месца ў рэспубліканскай алімпіядзе. Вось дзяўчынка моя атрымала гэта 2-е месца. Вы ж пачалі пісаць яшчэ ў школе, а вы вось 14 кніжак, якія вы выдалі. Вы пэўны час не пісалі? Да, першы мой конкурс это быў у 7 класе «Зоры кастрычніка» да 60-годдзя Вялікай кастрычніцкай сацыялістычнай рэвалюцыі. Адзін з першых маіх вершаў, які быў напісаны, даслала піянер Беларусі. Ён быў надрукаваны і адразу, прычым і пасля, вы ведаеце, я з'явілася пераможцам гэтага конкурса вось «Зоры кастрычніка», і які ж быў гонар, калі дзяўчынцы, якая вучылася ў 7 класе, прыслалі вось грамату і бібліятэчку кніг беларускіх пісьменнікаў. Я амаль што кожны дзень пісала вось гэтыя вершы, мне іх многа досыць было вось у студэнцтве, а пасля, калі я закончыла універсітэт і паехала працаваць, вось чамусьці я ўсе свае, так сказаць, старанні, намаганні пераклала на вось менавіта школу. Я таксама старалася, вось нічога не раблю на смех, стараюсь все сур'ёзна і добрасумленна рабіць. І вы ведаеце, я, напэўна, да літаратуры не дакраналася гадоў 25. Просто, як я говорила, як кожны сур'ёзны чалавек, мы разам з мужам пабудавалі дом, выгадавалі 2 сыноў, пасадзілі цудоўны сад у сябе, дзе зараз мы жывём камфортна і шчасліва. А пасля аднойчы, калі прыйшлі мае, значыць, у нас быў у школе вечарына, таму што ёсць музей народны імя Таўлая, так, у школе нумар 4 горада Барановичы. І вы ведаеце, туды запрашаюць часта паэтаў. І калегі, ведаючы пра тое, што я пішу, таксама параілі мне, папрасілі мяне, просто выпіхнулі мяне на эту сцэну, сказаць, прачытай свае вершы. І вы ведаеце, вершы натхнілі і сяброў, і калег, і вось гэтых паэтаў. І з гэтага моманту, вось я не ведаю, адкуль узялася моя паэзія, яна пацякла ручайком. Ваша літаратурнае аб'яднанне, ну, скажам, так сказаць, у гэтым сэнсе нейкія вось адносіны да Таўлая мае. Вы ведаеце, літаратурнае аб'яднанне наша існуе пры цэнтральнай бібліятэцы горада Барановичы. Таму што мяркую, што, разумееце, вельмі хочацца заўсёды падтрымаць вось менавіта творцаў, якія жывуць не ў сталіцы, якія жывуць там дзесьці вось у гарадах менавіта раённага значэння. Вось з гэтай мэтай стварылася вось гэта літаратурнае аб'яднанне. І яшчэ другі момант, які павінен быць у раённым цэнтры. Абавязкова пры раённых газетах, лічу, павінна быць літаратурная старонка, таму што... Ну так і было заўсёды раней. Ну, разумееце, зараз гэта вельмі праблемна. Вось, таму што кожны творца, калі ён напісаў, то ён хоча выказацца, разумееце? Ён хоча, каб яго ацанілі дзесьці, там, падтрымалі, таму што зачастую вельмі дзейснае бывае проста слова, не матэрыяльнае нічого, а проста слова, што цябе ацанілі, што твая творчасць камусьці падабаецца, што яна камусьці патрэбна. Гэта сёння так важна быць камусьці патрэбным. І у выніку гэтага вот утварылася гэта літаратурнае аб'яднанне «Купальскія зоры». Яно існуе ўжо 7 гадоў.
За гэты час геаграфія нашых падарожжаў з купальскімі зорамі надзвычай вялікая. Мы выступалі практычна у многіх гарадах, і ў Гродна, і ў Мінску вельмі часта. І я хочу пожадаць і баранавіцкай газеце, і іншым, трэба больш звяртаць увагі на творчасць мясцовых літаратараў. Таму што добра, што выдаюцца кнігі, у нас ёсць магчымасць, але жыхароў раёна, жыхароў гарадоў знаёміць праз мясцовую прэсу з творчасцю мясцовых літаратараў, я думаю, проста неабходна. І хай да мяне прыслухаюцца рэдактары раённых газет, і я думаю, што гэта не пашкодзіць іх выданням. Вось у вас ёсць вершы, якія пачынаюцца кожны радок з адной літары. Гэта вот што гэта, як гэта стваралася? У мяне з'явілася такая цудоўная ідэя напісаць цэлую кнігу менавіта вось гэтых алфавітных вершаў. Што самае цікавае? Ода, па-першае, з'явілася ода слову, дзе я кожны слупочак пачынала пісаць з асобнай літары А, Б і гэтак далей. Затым у мяне вось у этой кніжачцы азбука жыццёвай філасофіі. То есть я старалася такім чынам, каб усе словы былі з адной літары, і тоже алфавіт да самага ад пачатку да канца. Ну вот пачытайце які-небудзь вершик. Ну вось я вам тавтаграмку пачытаю, я вельмі люблю читать это, люблю говорить. Я вам зараз почитаю такую тавтаграмку, якая называется «Прыречны перазвон». Помпезно просто прокричить пугач, подкажа перайначаныя планы, прорэжацца прывычная поплач, пякельнай прыкрасцю прадыктавана, прыцішыцца прырэчны перазвон, прынізяцца прывольныя прасторы, прыўзнімецца прывычны парасон, прыкрые пасмаў прыткіх пераборы, прачнецца памяць, прошлое прысніць, перавяслуюць пераможна поры, пад прыцішэлы поступ перуніц, пры мудрасці падымецца прыгорак. Апрача таго, я эксперыментавала вершыкі з адных дзеясловаў, з адных назоўнікаў складаюцца, у якіх, напрыклад, а-я перакрэсліваюцца літары ў пачатку радочка. Карацей кажучы, гэта для мяне было вельмі цікава. Ну і вось шэраг гэтых тавтаграмак, якія, канешне, пішуцца складана, але я была настолькі апантаная, што ў мяне быў адпачынак, і я практычна засела за гэты зборнічак, за тыя вершы. Мне так цікава было эксперыментаваць, што я іх напісала вот эту кніжачку дзесьці літаральна, можа, за 2 месяцы адпачынка. Скажыце, вот ваши вучні, 40 гадоў вы выкладаеце беларускую мову і літаратуру. Вось як ваши вучні ставяцца да паэзіі, да літаратуры ўвогуле? Я працую ўсё жыццё ў гарадской школе, ў рускамоўнай школе. Але вы ведаеце, я ніколі не адчувала, што дзеці менш цікавяцца беларускай мовай, там, напрыклад, чым рускай мовай. Есть надзвычай апантаныя дзеці і зацікаўленыя. У мяне 3 дзяўчынкі наведваюць зараз літаратурнае аб'яднанне «Купальскія зорачкі». Мы стварылі пры «Купальскіх зорах» яшчэ для нашых вучняў літаратурнае аб'яднанне. І яны ўжо друкаваліся, і адна з іх сёлета закончыла 11 класаў, собираецца звязаць сваё жыццё з журналістыкай. Гэта для мяне вельмі прыемна і знакава. Татьяна Миколаевна, ну вось вы сказали, што вы пабудавалі дом, вырасцілі 2 сыноў. Дарэчы, адкрыю сакрэт для нашых тэлегледачоў, што вы прыехалі разам з мужам сюды. Вось што для вас сям'я? Для мяне сям'я – гэта тая ціхая прыстань, так сказаць, той прытулачак. Ведаеце, што жыццё наша вельмі бурлівае, і мы ўсе людзі розныя, і ў нас ёсць розныя супярэчнасці, дзе-то непаразуменні нейкія, і ёсць, канешне, і спрэчкі. Сям'я для мяне – гэта той ціхі, значыць, ціхая прыстань, куды можна заўсёды прыйсці, выказаць свае меркаванні, свае погляды, дзесьці паскардзіцца на штосьці, ці дзесьці расказаць пра свае нейкія цяжкасці жыццёвыя, і ты заўсёды там будзеш зразумелы. Вельмі важна на тое, што адна з маіх нявестак – гэта моя вучаніца была, а другая – гэта моя калега па працы. Так што у нас сям'я разраслася. Вось у нас такая дружная когорта, хаця дзеці жывуць, канешне, асобна, но тым не менш наш дом. У Барановичах? Так. Наш дом – гэта якраз тое месца, дзе мы сустракаемся. Ён вялікі, у нас всім хапае месца, і ўнукам, і дзецям. І, канешне, говорю,
дзякуючы сваёй сям'і менавіта я маю вось гэта таксама у тым ліку я маю вось гэта натхненне пісаць і выказвацца і вельмі пазітыўна глядзець на гэта жыццё пры ўсіх нашых цяжкасцях. Я ведаю, што ўсё ж такі дабрыня, шчырасць, спагада яна вырутае гэты сусвет. І я ў гэтым пераканана. Мне здаецца, што пра многае мы пагаварылі і многае адчулі пра тое, што ёсць літаратура, пра тое, што ёсць наша мова, пра тое, што ёсць сям'я, пра тое, што ёсць увогуле жыццё. Жыццё, якое і ў Баранавічах, і ў Полацку, і ў Мінску, ва ўсёй нашай краіне. І я нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй была пісьменніца, паэтка з Баранавіч Тацяна Яцук. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.